Радасны настрой, нязмушанасць, раскаванасць панавалі ў гэты дзень у 187-й сярэдняй школе Мінска, дзе адкрываўся беларускі гуманітарны ліцэй, які, дарэчы, з'яўляецца адной з састаўных частак беларускага гуманітарнага культурна-адукацыйнага цэнтра. Між іншым, акрамя ліцэю, на базе гэтага гуманітарнага культурна-адукацыйнага цэнтра будуць таксама працаваць і кіна і відэастудыі. Так што гэтым дзецям, якія вырашылі у свой адзіны на тыдню вольны дзень займацца навукай, будзе тут і цікава, і карысна, і думаецца, што вось гэтыя засярожаныя твары, якія вы бачыце, яны гавораць самі за сябе, што іх чакае нешта новае у сваім жыцці. На адкрыцці ліцэя прысутнічалі вядомыя беларускія вучоныя, дарэчы, яны будуць выкладчыкамі. Гэта, скажам, такія людзі, як Анатоль Грыцкевіч, Міхай Ткачоў, Олег Трусаў, шэраг іншых. Ну, а пасля урачыстага адкрыцця, калі адбылася шчырая даверлівая размова, адбыўся такі невялікі імправізаваны канцэрт, на якім выступілі і прафесійныя музыканты, і удзельнікі самадзейнасці. Гучала беларуская мова, гучаў беларускі спеў. Пачынаецца новае жыццё новага гуманітарнага ліцэя. Добрый день. Находится Гренадский ситуация. Так, это... Юрий? Нет, Такушевич. 32-го нема. Гирель Александр. Нема его, да? Нема. Ага. Так, господар Такушевич. Смейся. Чему так трое? А их выправлю в этом возе. Выправишь? Мам. Управленный? Конечно. Вы мне скажите, як все ж таки по-белорусски противогаз? Ну, против. Противогаз, ну, Нет, слово против. супротив. Так, ноги. Супротивогаз. Есть сподари, питание наше? Внимание. Ага. Я буду выступать ті на філологічний факультет, ті на гісторфака. Зараз я хочу на філологічний факультет виступати. Так, Ірина, там скончили вже лекцію? Скончили. Нехай йдуть сюди тоді. Сюди? Так. Ну і як? Да. На першы погляд, гэта можа быць не вельмі вялікі крок, але я лічу, што ён становіцца вельмі прыметным событием у жыцці нашай рэспубліцы. І вось почему. Таму што ён дае адказ на вельмі важнае пытанне. Ці хоча наш народ, наша моладзь вярнуцца да сваіх істокаў? Ці хоча наша моладзь добра валодаць роднай мовай, ведаць пра сваю гісторыю, культуру, традыцыю? Путранский, это сюда.
Останню весну на Тупім пішло, і за останню на Тупім пішло. Не треба! Да хай висить. Хай висить. Нет, это вот ваши люди. Это ваши люди. Мы не знаем, все, покажите снегопера. Покажите, повернитесь, пожалуйста. Добрый день. Вы свою четкую карточку забрали. Добрый день. Это командир полка Ярович. Я нахожусь на улице Кирова, 21. Здесь якобы здание это передано лицею. Ну вот здесь директор лицея и дети блокировали. Пикет, устроили, никого не пропускают. Я сейчас беру его и едем в Совмин. Говорит, якобы там есть распоряжение о передаче этого здания под лицей. Чтоб... Але правда, решті-решт перемогла. Але правда, решті-решт перемогла. Але правда, решті-решт перемогла. Будинок достався нам, разом з усім і усімі, хто раней тут знаходився. Частка кооперативу інших установ, що були тут калісті, переїхала, але частка засталася, бо не знайшла ще іншого притулку. Застався нам у спадщину і гэтый дядька Ленін, бо наша дирекція, зайнята більш пільними справами, яшчэ не вирішила, що робити з ім. Цікава, якія думкі і пачуцці выклікае гэта гістарычная рэліквія ў наших ліцеїстів і выкладчиків. Зараз я просто думаю, як палітика, вядома, што в палітыкі вельмі шмат хлусні, вельмі шмат людзей, якія перафарбоўваюцца з аднаго колера ў другі, з камуністаў, нацыяналістаў. Так вось цяпер, я думаю, якраз спадар Ленін белага колера, калі мы яму чырвоную палоску правядзем, ён стане бел-чырвон-белым і будзе адлюстроўваць нашы ідэі, нашы, так сказаць, погляды. І вельмі добра замест сцяга, ужо і сцяг не трэба будзе ствараць якраз бел-чырвон-белы фон. Я думаю, што няхай яшчэ трошкі пастаіць. Вот у свой час мы, напрыклад, вот генерацыя наша са спадаром Лявонам, выхоўваліся на учынках маленькага Леніна, які заўсёды даядаў кашу, з гэтай нагоды стварыў таварыства чыстых талерак. Ён, што ён яшчэ рабіў? Вельмі любіў Някрасава, вот відаць таксама ягоную паэму «Дзядуля Мазай і зайцы». І мне было вельмі сумна, калі гэтая прыгожая постаць такога дарагога любімага Владзіміра Ілліча і маленькага Володзі з кудзеркамі на акцябрацкім значку потым разбурылася і рассыпалася на дробныя аскалёпкі, калі я даведаўся, што дзядуля Ленін плаваў на човніку ў час паводкі і забіваў зайчыкаў, якія на выспе хаваліся ад паводкі, прыкладам, а потым гэтых зайчыкаў забітых загрузіў на човнік і пашыў з гэтага футра Надзеждзе Канстанцінаўне гаржэтку. Вось. Тут, так сказаць, вобраз мілага дзядулі трошкі разбурыўся. Так вось, няхай ўсё ж такі гэты Ленін трошкі пастаіць, каб пакаленне цяперашніх ліцэістаў у нечым разумела тыя праблемы, праз якія давялося прайсці нам, пакаленню іхніх выкладчыкаў. Увогуле сам падыход і само яго памеры і гэтак далей, і афарбоўка, гэта сведчыць пра нейкую такую неусвядомленную сумесь хрысціянскіх і язычніцкіх уяўленняў пра багоў. І вот стварэнне ідала, яно в пэўным сэнсе не магло адарвацца ад этой традыцыі, хоць камуністы гаварылі, што яны, так сказаць, уже тут новы мір будуюць. Не ведаю, напэўна, яго трэба проста вывесці кудысьці. Можа, знайдуцца людзі, якія захацяць яго выкупіць ці яшчэ што. А Кирилла, твоя думка? Я так само, могут появиться лишние гроши для лицея нашего. Но я все ж таки прытрымліваюсь такой думкі, што мастацтва — гэта паэзія, гэта сінтэз нейкіх словаў, но з тымі, не ведаю, з тым, што выражае душа. Вось мне так падаецца. Ну так что ты хочешь спытаць? Ну я тебе кажу, што мне так падаецца. Як ты да гэтага ставішся? Я уже выказал свою думку, и шановный спадар
каментатор, такое вам заўвага, вы павінны не выказваць не сваю думку, а вы павінны задаваць пытанні ў чалавека. Да чалавека. Вось. Я павінен размаўляць з чалавекам, а чалавек, з якім я размаўляю, не павінен мне рабіць заўвагі. Такое меркаванне, што ў паэзіі галоўнае практычна гэта каханне, што яно з'яўляецца крыніцай усяго. Ці гэта так у выпадку з табой? Каханне чаго? Ну каханне ёсць каханне чаго? Ну что значит каханне? Каханне гэта паняцце расцяжымае. С одного боку я люблю усіх. Разумееш, есть любоў і каханне. Любоў гэта любоў да ўсяго заўгодна. Ты хочаш сказаць жанчына як крыніца натхнення, да? Так. Ну что тебе сказать? Усе жанчыны для меня крыніца натхнення. Не, ну жанчыны там, ці паненкі, якіх ты кахаеш. Ну я не ведаю, ну скажы тое, што думаеш, напэўна. Я не умею кахаць. Ну ці збіраешся ты вучыцца гэтаму? В якім сэнсе? Ну не ведаю. Я уже развучыўся. Чаму? Потому что так атрымалася. Як атрымалася? Вось так атрымалася. Вось так атрымалася.